Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому доброранку! Ася, який у тебе бадьорий настрой! Я ще які! Світ навокал такий великий і необдимний. І все хочеться побачити, і про все хочеться довідатися. Згодна, Кася, і у мяне якраз ёсць цікавая тэма. Вось вы чулі, што ў акіяне ёсць гіганцкі пыласос? Пыласос у океане? Это что за диво? И что он прибирая? Каменчики да раковинки со дна? Так, пытанне, правда, цікавае. Дарына, гэта нейкая марская жывёла? Ці можа расліна? Так, Лесік, гэта марскі жыхар, і называецца ён скат-манта. А, я чуў пра яго. Сапраўды, вельмі цікавы марскі жыхар. А я вось не чула, таму хочу усе падрабязнасці. Тады прапаную паглядзець і паслухаць. Манты самыя вялікія сярод скатаў, якія ў сваю чаргу адносяцца да храстковых рыб, як, напрыклад, акулы. І што яны таксама лічацца драпежнымі? Для чалавека скаты-манты не шкодныя. Нягледзячы на іх вялікія памеры, а дасягаць яны могуць 7 метраў у шырыню і важыць да 3 тонн. Манты абсалютна бяспечныя. Так, манты не вырабляюць электрычны зарад і ў адрозненні ад іншых скатаў не маюць шыпоў на хвасце. Для чалавека манты бяспечны, а для іншага свету? Што яны, напрыклад, ужываюць у ежу? Харчуюцца манты зоопланктонам і дробнай рыбай. Для гэтага яны адкрываюць свае вялікія роты і усмактоўваюць ваду, нібыта пыласосы. Вода праходзіць праз жабры, а ежа застаецца. Ага, вось адкуль параўнанне з пыласосам. Цікава! І гэта яшчэ не ўсе цікавасці. Скаты-манты вядомы сваёй грацыёзнасцю і вялікімі крыламі, якія ім дапамагаюць плаваць. Менавіта з-за гэтых крылаў і здаецца ўражанне, што скаты не плаваюць, а лятаюць у вадзе. А што гэта за крылы такія? Яны ж не птушкі, а рыбы. Уся справа ў тым, што гэтыя жывёлы маюць ажно 3 пары канечнасцей. А мы ведаем, што гэта не сапраўдныя канечнасці, а плаўнікі. Але выкарыстоўваюць іх манты быццам рукі, ногі і крылы. Ой, якія ж яны дзіўныя! Хацела б я іх пабачыць. Кася, гэта магчыма. Манты насяляюць цёплыя воды трапічных і субтрапічных мораў. Асабліва іх шмат у Індыйскім і Ціхім акіянах. Аднак спачатку табе патрабуецца дабрацца да марскіх прастораў, а потым навучыцца ныраць на глыбіню. І ўсё, і можна пабачыць гэтых прыгожых і дзіўных жыхароў нашай планеты. А калі хтосьці не ўмее ныраць, што тады? Толькі праз экраны камп'ютараў і тэлевізараў можна на іх глядзець. Не зусім. Справа ў тым, што скаты-манты вельмі любяць выскокваць з вады, нібыта дэльфіны. Прычым вучоныя так і не вызначылі, дзеля чаго яны гэта робяць. Большая частка навукоўцаў мяркуе, што так яны проста гуляюць. Таму, калі ныраць не атрымліваецца, то заўсёды можна пачакаць, пакуль манты выскачаць з вады і паглядзець на іх. Жартуеце, так? Трошачкі. Але манты сапраўды любяць скакаць. А яшчэ яны наведваюць салоны прыгажосці. Так, ну гэта дакладна жарт. Якія салоны прыгажосці могуць быць у акіяне? Не, Кася, мы не жартуем. Для мантаў яны існуюць. Уся справа ў тым, што ў падводным свеце, дзе большая частка жывёл не мае рук ці лап і не можа прывесці сябе ў парадак самастойна, прырода наладзіла ўзаемавыгадныя адносіны. У морах і акіянах існуюць так званыя чысцільшчыкі. Гэта маленькія рыбкі, якія дапамагаюць акулам, чарапахам і скатам пазбавіцца ад паразітаў, якія жывуць на іх скуры. Менавіта да такіх чысцільшчыкаў і наведваюцца манты. А яшчэ ў такіх салонах прыгажосці скаты знаёмяцца паміж сабой. Сапраўды незвычайныя гэтыя вашы манты. Я рада, што вам спадабалася моя тэма. Ну а зараз надышоў час глядзець мультфільм. Сябры,
Зараз я назову некалькі слоў, а вы паспрабуеце адгадаць, да каго яны могуць адносіцца. Ой, як цікава! А акрамя гэтых слоў будуць яшчэ падказкі? Калі патрабуюцца: И мы уважливо тебя слухаем, Кася. вяснічка, ценькаўка, зарнічка і трашчотка. Ну, што думаеце, пра каго ідзе размова? Складанае пытанне, Кася. Усе гэтыя назвы падобныя на мянушкі. А мне здаецца, што гэта сапраўдныя імёны, а размова у нас будзе пра птушак. І гэта правільна, Лесік. Гэта ўсё назвы маленькіх і вельмі прыткіх птушак. Пеначак. А што гэта за птушкі такія? Дзе іх можна пабачыць і чым яны цікавыя? Прапаную знайсці адказы на ўсе гэтыя пытанні у нашай пастаяннай рубрыцы. Хлопчыкі і дзяўчынкі, запрашаем. Пеначкі – гэта маленькія спрытныя птушкі, якія адрозніваюцца ад іншых сваёй актыўнасцю і прыгожымі спевамі. Пабачыць пеначак можна ў лясах, парках і садах, але дзе-нідзе сустракаюцца гэтыя птушкі і ў гарадах. Выглядаюць пеначкі зусім непрыкметна. Асноўны колер іх апярэдня – гэта шэры або рыжы, таму часта пеначак блытаюць з вераб'ямі. Нягледзячы на свае маленькія памеры, каля 10 сантыметраў, падчас зімовых пералётаў пеначкі пераадольваюць вялікія адлегласці. Гэтыя быццам сапраўдныя авіяпералёты з маршрутамі ў розныя часткі свету. А ўсё таму, што галоўная ежа ў гэтых птушак насякомыя. Таму ў зімовы час ім патрабуецца шукаць больш цёплыя месцы для жыхарства. Аднак пеначкі могуць ласавацца і ягадамі, а яшчэ гэтыя птушкі вельмі даверлівыя, таму чалавек можа назіраць за імі з маленькай адлегласці. Гняздуюцца пеначкі ў зарасніках раслін, калючых кустах і нават у крапіве, каб іншым лясным жыхарам было цяжэй да іх дабрацца. У пеначак нараджаецца ад 4 да 6 птушанят. У асноўным даглядае іх матуля, а вось тата стаіць на варце. Калі патрабуецца абараняць сваё гняздо, тады таты пеначкі робяцца вельмі смелымі. Спяваюць пеначкі надзвычай прыгожа, і калі яны адлятаюць на поўдзень, лес быццам пусцее без іх. А калі вяртаюцца, усё навокал ажывае і гучыць рознымі трэлямі. Так у гэтых птушак не толькі імёны дзіўныя, але і самі яны вельмі цікавыя. Калі ў наступны раз буду ў лесе, паспрабую іх знайсці і разгледзець. Ну, а я зараз прапаную паглядзець мультфільм. Сябры, я думаю, вы чулі такую прыказку, як «Усе дарогі вядуць у Рым». Вядома, чулі. А сэнс яе вы ведаеце? А як жа? Гэта прымаўка ўжываецца, калі трэба падкрэсліць, што ўсё, што не зробіш, так альбо інакш прывядзе да адной і той жа мэты. Усё так, але гэта пераносны сэнс. А вось раней усе дарогі сапраўды вялі ў Рым. Што, усе-усе? Як жа такое магчыма? Тэхнічна гэта не зусім так. Зразумела, што не ўсе дарогі. Аднак Рымская імперыя ў той час была вельмі вялізных памераў, і ўсё павялічвалася і павялічвалася. Таму рымскімі імператарамі было прынята рашэнне пабудаваць дарогі, якія б аб'ядноўвалі ўсе часткі з яе галоўным горадам – Рымам. Таму атрымлівалася, што дзе б ты не знаходзіўся, усё роўна апынешся ў Рыме. Ого, гэта ж колькі дарог яны пабудавалі. Вельмі і вельмі многа. Цікава, якая агульная колькасць і даўжыня ў іх была? Дакладных звестак няма. Аднак я ведаю, якая зараз дарога лічыцца самай доўгай у свеце. І што гэта за дарога? Зараз я ўсё раскажу. Гэта панамерыканская шаша. Яе афіцыйная даўжыня дасягае 30 000 кіламетраў, а неафіцыйная ў 2 разы больш. Напэўна, яно праходзіла не праз адну краіну. Усё так, Дарына.
Гэта дарога амаль што звязвае поўнач і поўдзень. Яна пачынаецца на Алясцы, а заканчваецца ў Аргенціне і праходзіць праз 14 краін. Ого, мне здаецца, што гэтая дарога дакладна большая за рымскія. Цікава, а колькі часу трэба, каб праехаць усю панамерыканскую шашу? У сярэднім ад некалькіх месяцаў да году. Ну і падарожжа атрымаецца. А вось нашу краіну можна менш, чым за дзень праехаць з аднаго канца ў другі. Гэта так, Кася, нашу краіну можна праехаць. А вось, напрыклад, на тэрыторыі Панамы ёсць участак, дзе самая вялізная шаша перарываецца. А чаму так адбываецца? Уся справа ў тым, што гэты участак складаецца з непраходных джунгляў і балот. Нават і сучасны інжынерны вопыт не дазваляе пабудаваць там дарогу. Вось як. Аднак мне здаецца, што калі гэтая шаша праходзіць праз розныя тэрыторыі, то і краявіды з яго можна пабачыць неверагодныя. Усё так, Кася. Падарожнікам адкрываюцца і высокія горы, і бяскрайнія пустыні, і трапічныя лясы, і прыбярэжныя тэрыторыі з бухтамі і залівамі. Які ж прыгожы і цудоўны наш свет, і колькі ў ім цікавых рэчаў. Згодная. З аднаго боку проста дарога паміж гарадамі, а з другого шлях да прыгод і ўражанняў. А я знаю, дзе мы зараз можам знайсці прыгоды. І дзе? Адправіцца ў мультыплікацыйнае падарожжа трэба. Запрашаем нашых гледачоў. Хлопчыкі і дзяўчынкі, вось і надышоў час развітвацца. Добрага вам настрою і цікавых адкрыццяў. А мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!